Дні карэйскага кіно ў Брэсце, на думку кіраўніцтва вобласці і прадстаўніцтва Рэспублікі Карэя, гэта добрая нагода для збліжэння геаграфічна далёкіх краін. Падчас сустрэчы ў аблвыканкаме асабліва падкрэслівалася неабходнасць культуралагічнага знаёмства абодвух народаў. Акрамя гэтага, абмеркавалі пытанні сацыяльна-эканамічнага супрацоўніцтва. Кіраўніцтва вобласці запрасіла прадстаўнікоў дыпламатычнай місіі Карэі на форум дзелавых кантактаў, які адбудзецца ў красавіку наступнага года. У сваю чаргу карэйскі бок вызначыў яшчэ одну лінію супрацоўніцтва. Абедзве нашы краіны не маюць вялікай колькасці карысных выкапняў. Самы значны рэсурс, як і ў Беларусі, так і ў Рэспубліцы Карэя, гэта кадравы патэнцыял. На сённяшні дзень я бачу перспектыўным супрацоўніцтва ў IT-галіне, якая мае высокі ўзровень у нашых краінах. Увогуле ж Брэст з'яўляецца брамай паміж Еўропай і Еўразійскім эканамічным саюзам, што само па сабе адкрывае вялікі патэнцыял для супрацоўніцтва з Карэяй. Акрамя супрацоўніцтва ў галіне высокіх тэхналогій, карэйскі бок прапанаваў кіраўніцтву Брэсцкай вобласці наладзіць цесныя сувязі ў спорце. Пасол падкрэсліў, што ў Карэі надаецца вялікая ўвага развіццю тэквандо і запрасіў беларускіх спартсменаў на падрыхтоўку ў Карэю перад Алімпіядай 2020 года ў Японіі. Таксама для абодвух бакоў падаецца перспектыўным супрацоўніцтва ў галіне турызму, у тым ліку знаёмства з гісторыка-культурнай спадчынай. На сегодняшний день туристический потенциал Брестской области достаточно серьезный. Разработано большое количество туристических маршрутов и в разных направлениях. Это историко-культурное наследие, может быть, это и фольклорное направление, то есть туристические маршруты, то есть это и спортивные туристические маршруты. То есть на выбор, на вкус мы можем предлагать это все. Добрай нагодай для ўсталявання цесных стасункаў з'яўляюцца дні карэйскага кіно. У Брэсце яны праводзяцца ўжо ў 5-ты раз. Сёлета жыхары госці горада убачаць «Тры стужкі». Распачала кінематаграфічны марафон драма «Маленькі лес», якая распавядае пра гісторыю карэйскай дзяўчыны і яе выбар між агнямі урбаністыкі і цішынёй правінцыі. 6 снежня на экране «Дарога пад назвай «Жыццё». Завершыць 7 снежня дні карэйскага кіно ў Брэсце стужка пра трагічны лёс бязвінна асуджанага маладога літаратара Дон Джу «Партрэт паэта». Дарэчы, абодва бакі і беларускі і карэйскі лічаць магчымым у перспектыве правядзення аналагічных мерапрыемстваў па дэманстрацыі кінастужак сінявокай у Карэі. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».